Магілёў – мінулае, сучаснае, будучае. Такую тэму агучылі арганізатары пленэру яго ўдзельнікам. Некаторыя скульптары ў Магілёве раней былі і працавалі. Што ж да сёлетняга пленэру, майстры ўпэўнены, камень сам падкажа ідэю. В этом году я планирую тоже удивить, порадовать жителей города. То есть пока не скажу, что это мои, как говорится, творческие задумки, но скажу, что это будет достаточно большой камушек, большая скульптура. Эти произведения останутся и будут радовать следующее поколение. И те будущие, наверное, будут спрашивать себе, этот человек, какой силы он был, какого сильного характера, что вот он смог этот гранит довести и сделать, передать какие-то свои чувства, мысли. Сёлета майстэрня пад адкрытым небам размясцілася на ўзбярэжжы Дубравенкі. Магілёўчане маюць добрую магчымасць назіраць за нараджэннем мастацкіх твораў. Дарэчы, у межах пленэру адбылося яшчэ адно свята. Тут жа каля Дубравенкі адчыніла дзверы галерэя магілёўскага скульптара Андрэя Вераб'ёва. Гэта мае лепшыя творы, тое, чым я марыў, тое, да чаго ішоў, для чаго жыву. Гэта самае важнае, што ёсць у мяне. Пленэр будзе працаваць да 28 чэрвеня. Скульптуры стануць падарункам гораду ў дзень яго нараджэння і ўпрыгожаць Магілёў. Ірына Бардзілоўская, Мікалай Собалёў, навіны рэгіёна.